Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. У Беларусі пачалося датэрміновае галасаванне на прэзідэнцкіх выбарах. І калі да адсутнасці ў складзе выбарчых камісій самавылучэнцаў, прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці ды іншых апазіцыянераў мы даўно прывыклі, то сёлета атрымалі такое ноу-хау ад цэнтр выбаркама. І назіральнікам не так-то лёгка трапіць на выбарчыя участкі. Назірання гэта таксама не для ўсіх. Пра тое, па якіх законах праходзіць сёлетняе назіранне, мы пагаворым сёння з маімі гасцямі ў студыі. А гэта прадстаўнікі кампаніі назірання, праваабаронцы за свабодныя выбары Уладзя Лапковіч і прадстаўнік кампаніі права выбару Леў Марголін. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Добрый дзень. Скажите, а вось асабіста вы не планавалі пасядзець на участку ў якасці назіральнікаў? Ну, я асабіста не планаваў, таму што у мяне іншая задача. У нас 300 участкаў, на якіх мы назіраем, і датэрміновае галасаванне ў асноўны дзень. Ну і гэта вялікая праца каардынаваць усіх, прымаць паведамленні і так далей. Таму асабіста не, але... Ну, як казалі яшчэ ў старыя часы, Наполеон, здаецца, што справа генерала не кідацца ў бойку, а кіраваць працэсам. Безумоўна. Уладзя, я ведаю, што праваабаронцы за свабодныя выбары, кампанія ўжо не першы год і не першыя выбары працуе. Сёлетняя кампанія, давайте вось па парадку, яна чым адрозніваецца і ў які бок ад папярэдніх кампаній выбарчых? Як мы жартуем у нас в штабе, то что мы заўсёды, калі раней крытыкавалі выборы, казалі, то что яны абсолютно не адпавядаюць міжнародным стандартам і яны адбываюцца ў сістэме тотальных фальсіфікацый. Але калі, напрыклад, наступныя выборы будзе рабіць тая ж каманда, якая зараз пры ўладзе, і яны іх зробяць так же, як яны іх рабілі, напрыклад, в мінулыя разы, то нам придется сказаць, что мы знаходзімся в стадыі прагрэса і вялікага крока наперад у параўнанні з выбарчай кампаніяй 2020 года. То бок, калі параўноўваць выборы 2019 года, то это было, оказывается, вельмі добрымі выбарамі. У параўнанні з тым, што мы маем зараз. Таму што это, конечно, найгоршая кампанія ўвогуле, я думаю, в гісторыі Беларусі ўсёй. І конечно, яна хварэе асноўнымі тымі хваробамі, якімі выбарчая кампанія хварэла заўсёды ў Беларусі. Гэта татальны кантроль за выбарчымі камісіямі, гэта абмежаванне магчымасці для агітацыі, гэта закрыты падлік галасоў. Але на гэтай кампаніі яшчэ дадалася пераследам ініцыятыўных групаў, тое, што мы назіралі яшчэ в самым пачатку кампаніі, і гэта з'яўленне вялізнай колькасці. Зараз это ўжо каб не больш чым 35 чалавек палітвязняў, менавіта тых, якія сталі такавымі за свой удзел у выбарчай кампаніі. І гэта, конечно, яшчэ большее закатыванне таких цэментавання выбарчых камісій, якія зараз яшчэ менш маюць прадстаўніцтва апазіцыі. Зараз гэта 3 чалавека, прадстаўнікоў палітычных партый. Так мала не было ніколі. Мы раней казалі, што гэта мізер, то зараз это, в принципе, лічба раўная нулю. І, конечно же, гэта апошнія клінічныя просто выпадкі абмежавання. Яны ўжо нават не тое, што там нейкай логікай могуць трактавацца, яны просто абсолютно такой клінічныя выпадкі, што адбываецца з назіраннем і з назіральнікамі. Тое, што мы зараз бачым на выбарчых участках, умоўна кажучы, выбарчыя участкі закрыты, по периметру міліцыя, на вуліцы назіральнікі. Давайте мы гэты момант крыху пазней абмяркуем. Зараз вот яшчэ спадар Леў, ну калі праваабаронцы за свабодныя выбары, гэта кампанія такая агульнабеларуская, скажем так, то права выбару заточана канкрэтна назіраць на пэўных участках. Вот у вас 300 участкаў, дзе вы планавалі такі зладзіць татальны кантроль за тым, як адбываецца ўсё і галасаванне, і падлікі, гэтак далей. І вот пачынаючы з моманту, калі ў склад выбарчых камісій не ўключылі фактычна ніякіх прадстаўнікоў дэмакратычных сіл альбо нават самавылучэнцаў, і зараз з назіраннем можна казаць пра нейкі татальны кантроль?
Ну, про тотальный контроль и ранее нельзя было казать, потому что единственное, что мы могли тотально контролировать, это явку на выборчие участки. Хотя и вот то, про что вы кажете, и формирование выборчих комиссий, мы активно удзельнічаем у тым, что накіроўваем наших людей в выборчие комиссии, бо калі не накіроўваць, так тады говорить нема аб чым будзе, скажут, ну, вы туды нікога не послали, таму там нікога і нема. Таму для нас вельмі важна, каб мы удзельнічалі ва ўсіх этапах вось гэтай выбарчай кампаніі. Што датычыцца сітуацыі, то я б вось да таго, што сказаў Уладзь, я б дабавіў толькі адно, што калі раней ўсё ж такі беларускія ўлады парушалі міжнародныя стандарты, але ну худа-бедна, кажуць, стараліся прытрымлівацца беларускіх законаў выбарчага кодексу, то зараз яны ўжо адкрыта парушаюць выбарчы кодекс. Вось. І калі гаварыць пра назіральнікаў, пра абмежаванне назіральнікаў, то для нас гэта безумоўна выклік, тым больш у сітуацыі, калі ёсць вельмі вялікі энтузіазм народу, акрамя вось гэтых 300 участкаў, якія мы планавалі закрыць на 6 дзён, у нас яшчэ, напэўна, будзе столькі ж, а можа нават больш участкаў, якія будуць закрыты ў апошні дзень галасавання. І гэта людзі, якіх мы не шукалі, якія самі прыходзілі праз платформу права выбара непасрэдна да розных палітычных партый, грамадскіх аб'яднанняў. І таму вось якраз гэта і сутыкнулася так. Вось гэта ўзросшы энтузіазм беларускіх грамадзян і вось пазіцыю беларускіх уладаў і цэнтр выбаркама, які зараз якраз прадстаўляе гэтую пазіцыю, на грубае парушэнне не толькі ўсіх стандартаў, але і беларускіх законаў. Можна я одно удакладненне зраблю, можа быць, для людзей, якія там не асабліва там сачылі. Я ведаю, што ад пачатку кампанія права выбару планавала назіраць за тымі кандыдатамі, на тых кандыдатах, якія уваходзяць і, так бы мовіць, у саму эту коаліцыю права выбара. Это там колькі? 8 палітычных структур. На сёння ніводнага прадстаўніка з гэтых 8 палітычных структур няма у спісе кандыдатаў. За кім, вот, на карысць каго вы зараз назіраеце? Ну, гэта трошки не так. Гэта наша, скажем так, стратегія была ў 2019 годзе на парламенцкіх выбарах, калі мы канцэнтраваліся на тых акругах, дзе балатаваліся прадстаўнікі арганізацыі, якія ўваходзяць у кампанію права выбара. Зараз мы зрабілі такую спробу, ну, больш так геаграфічнае прадстаўніцтва. У нас тыя камісіі, на якіх мы планавалі і плануем назіраць, яны ёсць у Менску, яны ёсць ва ўсіх абласных цэнтрах, і яны ёсць у шмат якіх такіх больш-менш значных гарадах. Мы не ставілі такой задачы, скажам, рабіць нейкую такую беспагрэшную сацыялагічную выбарку, але ўсё ж такі, ну, каб мы маглі даць нейкі такі зрэз агульнай сітуацыі ў цэлым па краіне. То бок мы тут адразу не прывязвались до таго, будуць нашы кандыдаты ці не будуць тут нашых кандыдатаў. Ёсць палітычнае назіранне, вось калі мы назіраем актыўна, мы вылучаем у састаў камісій, мы вылучаем назіральнікаў, мы падаем скаргі, мы шукаем нейкія выйсці, калі нас, скажам, гоняць у дзверы, мы намагаемся ўвайсці праз акно і гэтак далей. Ну, а таким чынам вы ўжо так сёлета сталі такімі традыцыйнымі назіральнікамі, а не партыйна арыентаванымі. Ну, ўсё ж такі мы з 2014 года гэта робім, і на кожную кампанію, у залежнасці ад таго, гэта прэзідэнцкія выбары, парламенцкія або мясцовыя, у нас стратэгія трошкі змяняецца. Дзякуй. Уладзе, патлумачце, калі ласка, мне вот можа быць чалавеку, які не можа зразумець що ж такі, у якой мы сітуацыі зараз знаходзімся. З аднаго боку, нам кіраўнік Беларусі, дзеючы яшчэ, заяўляе пра тое, што мы перамаглі каранавірус. Потым выходзіць цэнтр выбаркам і кажа, ну, вы ж разумееце, складаная эпідэміялагічная сітуацыя, таму колькасць назіральнікаў на участку абмяжоўваем.
Наколькі вось гэта абмежаванне, асабліва вось такой сітуацыі, калі адзін кажа пра адно, другі пра другое, яно адпавядае выбарчаму кодэксу, увогуле заканадаўству беларускаму? Конечно, і пра гэта ўжо вельмі слушна казаў спадар Леў аб тым, што раней была хаця бы нейкая спроба прытрымлівацца норм нацыянальнага заканадаўства, умоўна кажучы, это была такая легалісцкая аўтакратыя, якая спрабавала хоць нейкім чынам выконваць свае легальныя нормы і падганяць сітуацыі ўсё ж такі нейкіх рэпрэсіяў пад свае легальныя нормы. То на дадзены момант мы бачым іншую сітуацыю зусім, калі гэтыя нормы цалкам ужо ігнаруюцца, яны цалкам не працуюць. Таму, конечно же, апеляцыя да каранавіруса – гэта такая поўнае блюзнерства і глупства. Насамрэч, калі мы узгадаем Ермошыну, калі яна прадстаўляла матывы прыняцця гэтай змены ў пастанову аб назіранні на выбарчых участках, яна назвала две прычыны. Адну яна прыдумала для прыгажосці, гэта каранавірус, бо калі бы іх сапраўды хваляваў каранавірус, яны бы выбары не праводзілі в сітуацыі пандэміі. А другая прычына, яна праўдзівая, аб тым, каб не аказваўся ціск на выбарчыя камісіі. То бок, какую сітуацыю? Была праведзена спецаперацыя, калі загадзя пад гэту формулу праз задні ўваход, праз чорныя дзверы прадстаўнікі праўладных арганізацый былі запісаны яшчэ дзесьці это адбылося 25-26 чэрвеня, калі камісіі участковыя толькі былі сфармаваныя, 24 яны былі сфармаваны, і быццам бы яны не працавалі, у іх был перапынак, але ў гэты час актыўна рэгістраваліся назіральнікі ад праўладных грамадскіх аб'яднанняў. То бок тыя арганізацыі, якія у нас стварылі камісіі, это Белая Русь, БРСМ, прафсаюзы, саюз жанчын, і там, напрыклад, фонд міра, яны ж зараз самі за сабой назіраюць, яны самі напампавалі сваіх назіральнікаў праз чорны ўваход. Калі нашым назіральнікам казалі, што не, вы прыходзьце в канцы ліпеня, калі мы бліжэй да выбараў, бо зараз мы не працуем, у нас камісіі зачынены. Потым была выдадзена гэта пастанова, яна груба парушае выбарчы кодэкс, і мала того, яна парушае канстытуцыю, якая гарантуе, што выбары адбываюцца празрыста і галосна. І, конечно, это абсалютна перакрэслівае тыя абавязальніцтвы, якая Беларусь взяла на сябе ў рамках міжнародных стандартаў у галіне свабодных выбараў. Мы чалец АБСЕ, мы взяли на себе обовязок, и в Копенгагенском меморандуме, например, АБСЕ сказано о том, что державы обязаны усіляк содейничать институту незалежного назирания и развивать этот институт. Центральная выборчая комиссия своей постановой может только вызначать порядок назирания, что яны и робят. Например, там то, что назиральников могут вылучать республиканские громадские организации, политичные партии, то, что не может быть большим одного назиральника от одной организации без дозволу комиссии. И вот это их функция. Але в цалкам тую норму выбарчага кодекса, то, что назиральник аккредитованы на участке может присутничать на всех этапах выборчей кампании, яе абмяжоўваць пастановы ЦВК, гэта грубо парушыць заканадаўства. ЦВК выйшла безумоўна за межы сваіх паўнамоцтваў, і яна безумоўна парушыла Конституцию. Но тут мы маем ситуацию, что гэта хорошее слово, но мы ж понимаем, что нам няма до чаго апеляваць. То бок в краіне адсутнічае правовы арбітр, які можа вернуць ситуацию в правовое поле. Я б дадаў тут одну акалічнасць. Ну, па-першае, шукаць тут нейкі здаровы глузд бессэнсоўна, таму што вось хочу падкрэсліць, што зараз атрымоўваецца, што прадстаўнікі адных і тых жа арганізацый у якасці назіральнікаў назіраюць за прадстаўнікамі тых жа арганізацыях у камісіях, і што вось гэты каранавірус, на які спасылаецца спадарня Ярмошына, яго няма ні на парадзе, ні недзе ў кіно, на канцэртах, на футбольных матчах. Ну, вось сёння ў Палацы Рэспублікі яго таксама няма. У Палацы Рэспублікі яго таксама няма. Ён чамусьці сканцэнтраваўся толькі на выбарчых участках. Это першае. А па-другое, калі спадарні Ярмошыны даручылі нешта такое апраўдаць, яна заўсёды знайдзе выйсце. Вось апошні прыклад гэта вось тымі занавескамі, якія павінны быць на выбарчых камісіях, на выбарчых кабінах, на участках. Ось, калі яна сказала, што яна не ведае, што там будуць фатаграфаваць, і можа нават там будуць нейкія геніталіі фатаграфаваць і потым ёй дасылаць. Ну, гэта ўжо, здаецца мне,
Не, ну, пробачьте, мне падаецца, что это ўсё ж таки фейк, что яна там заявила про фотаздымки порнографічнага характару, якія будут дасылаць. Тым не менш. Яна сказала, что ёй дасылалі, у ее коллекции ёсць і такие. Ну, у кожнага свае калекцыі, що зробіш. Спадар Леў, ўсё ж таки, вот сёння першы дзень працы выбарчых камісій, ну, в сэнсе, першы дзень датэрміновага галасавання, і сёння прыходзяць назіральнікі ад кампаніі права выбару. Якія былі сітуацыі? Ну, па-першае, яны прыйшлі учора, і каб акрэдытавацца. І ў большасці сваёй яны акрэдытаваліся учора. Было толькі некалькі выпадкаў, калі прадстаўнікоў камісіі не было на месцы, хаця яны павінны былі учора дзяжурыць як мінімум з 5 до 7 вечара. Вось, сёння яны прыйшлі ў палове 10 на выбарчыя ўчасткі, каб прысутнічаць пры апечатванні скрынь для галасавання. Ну і трэба адзначыць, што на большасці ўчасткаў яны змаглі прысутнічаць на апечатванні. А вось далей сітуацыя, скажам так, раздваілася. На адных участках, ну, па-першае, ёсць некалькі дзесяткаў участкаў, дзе все-таки яны апынуліся ў ліку вось гэтых трох, і таму могуць паўнавартасна назіраць. Яшчэ прыкладна палавіна участкаў, там, дзе іх не пусцілі на участак, але дазволілі сядзець каля участка, і гэта значыць, што яны змогуць выконваць сваю асноўную функцыю, это падлічваць яўку, каб не было фальсіфікацыі, асноўнай такой фальсіфікацыі, калі падчас датэрміновага галасавання ўкідваюцца шмат бюлетэней, каб потым іх можна было там, там уже не трэба іх мяняць, яны просто ўкідваюцца загадзя падрыхтаваныя. Вось, і мы былі сведкамі такога амаль што на ўсіх кампаніях. І таму гэта вельмі важна, калі яны ўсё ж такі змогуць назіраць хаця б заяўкай. Ну, некаторыя рэчы, скажам так, больш такія падрабязныя, яны ім будуць недаступны. Скажам, там один бюлетень чалавеку далі ці два, але гэта ўжо, скажам, як кажуць, не да жыру, быць бы жыву. Вось. Але ёсць прыкладна палова участкаў, дзе камісіі сказалі, што ў нас тут няма месца, і ў калідоры сядзець нельга, вы замінаеце выбарцам, і таму ідзіце на вуліцу і рабіце там што заўгодна. Якая сітуацыя з вашымі назіральнікамі і што ў сітуацыі вось той, пра якую сказаў спадар Леў, када выпраўляюць і нават не даюць магчымасці не тое, што на самім участку ў складзе назіральнікаў сядзець, але і знаходіцца побач, што рабіць у такой сітуацыі? У нашай кампаніі на сённяшні момант, бо працэдура акрэдытацыі яшчэ можа працягвацца ажно там і в дзень выбараў, але на сённяшні момант у нас акрэдытавана ля 600 назіральнікаў, якія назіраюць там на 600 выбарчых участках. На жаль, мы в такой же ситуации, як і наши коллеги по партийному назиранню. У нас цалком потрапили в так, як мы это называем, в топ-3, то бок право мають назирать весь процесс. По старинке, як это было раней, толькі 2 чалавека, якія у нас якія будуць на всім этапе. Вот яны сёння прыйшлі на апечатыванне скрынь, і 9 в 20:00 прыступяць да назірання за падлікам галасоў. Потым у нас ёсць, из астатніх у нас 38 чалавек былі дапушчаны да назірання на розных кавалках часу, тому што ёсць тыя, якія будуць назіраць толькі в дзень выбараў, это чалавек 10-15, яны там потрапілі в этот от 3 до 5 кавалак. І ёсць тыя, каго камісія паўстаўляла в сваём графіке в вольныя вокны часавыя, які будуць назіраць, напрыклад, там по 5, по 4 гадзіны в какой-то один конкретный день. Все наши назіральнікі, якія акрэдытаваліся, накіравалі і накіроўваюць да гэтага часу скаргі ў тэрытарыяльныя выбарчыя камісіі, вышэйстаячыя камісіі ад парушэння артыкула 13 того, што іх участковыя камісіі не дапусцілі да назірання. Мы тут кіруемся, яшчэ раз скажу, кодексам, які мае вышэйшую сілу, чым парушаючы гэты кодекс пастановы Цэнтральнай выбарчай камісіі. Таму думаю, што чым больш 700 у выніку мы пададзім такіх скаргаў у тэрытарыяльныя выбарчыя камісіі. Наши назіральнікі па магчымасці, конечно, сыходзячы з того, што мы сістэма назірання з вельмі жорсткай метадалогіяй, і для нас вельмі важна мець вось гэтую
прадстаўніцтва па ўсёй Беларусі, рэпрэзентатыўны адбор правільна размеркаваных па выбарчых участках, мы зараз гэтага не маем. Это шчыра кажу. Мы не зможам даць такую нацыянальную статыстыку па яўцы, але таксама нашы назіральнікі, валантэры в сітуацыі, в якой яны могуць, і пра што ўжо казаў мой калега, я не буду просто паўтарацца пра гэта абстайна, яны робяць тое ж самае, яны назіраюць за яўкай і лічаць яўку па магчымасці. Конечно, яшчэ раз кажу, на жаль, вся гэта абсолютно незаконная брутальная сітуацыя фактычна паламала магчымасці правядзення такой правільнай, добра выверенай метадалагічнай кампаніі назірання. Ну, я додам толькі одну рэч. Нам таксама дзе-нідзе прапаноўвалі вось такі графік, упісацца ў графік. Вось вы тут 3 гадзіны, там 4 гадзіны. Мы гэтым карыстацца не будзем, таму што для нас гэта не мае ніякага сэнсу. Толькі 2 магчымасці: або на ўчастку, або каля ўчастка. Гэта мы будзем выкарыстоўваць. Ну і таксама, безумоўна, усе нашы назіральнікі, якія не змаглі папасць на ўчастак, падаюць таксама скаргі ў тэрытарыяльныя камісіі, таму я думаю, што іх будзе нашмат больш. І нашых валантэраў, якія будуць у апошні дзень галасавання, і кампанія «Сумленныя людзі», з якімі мы таксама супрацоўнічаем, яны таксама будуць падаваць гэтыя скаргі на недопуск на ўчастак. Давайте вось узгадаем мінулыя выбары і сітуацыю, калі назіральнік, які сядзеў цэлы дзень у кабінеце на ўчастку галасавання, па выніку, калі там вывешваецца протакол і напісана прагаласавала там 350 чалавек, і ён кажа, 130 толькі па маіх падліках прыйшло, і нічога не дакажаш. Вы там адвярнуліся, вы там схадзілі ў прыбіральню, вы там у гэты час у носе паколупаліся і праскочыла 300 чалавек у гэты момант. А зараз увогуле людзі сядзяць недзе там вот на ганку, на вуліцы. І такое назіранне, ці будзе яно мець нейкую доказную сілу? Ну, гледзячы для каго? Для беларускіх уладаў, конечно, не будзе. І гэта было і на мінулых выбарах шмат разоў. І я сам з гэтым сутыкаўся ў 12-м годзе, назіраў на ўчастку. І калі я ўвесь дзень лічыў, ставіў гэтыя крыжыкі, колькі народу прыйшло, а потым старшыня камісіі вывесіў выніковы... Да, і мы звяраліся з сябрамі камісіі, у нас все сходзілася. Ось, а потым старшыня камісіі вывесіў протакол, і там было на 300 чалавек болей. Вось. І у нас адвісла сківіца, і у сябраў камісіі таксама яна адвісла, бо яны таксама не ўдзельнічалі ў гэтым. Вось. А што датычыцца да таго, ці будзе гэта мець нейкае значэнне, я думаю, што гэта будзе мець значэнне. Па-першае, гэта будзе мець значэнне для беларускіх выбарцаў. Гэта будзе яшчэ адзін цвік у труну беларускай улады. Па-другое, гэта будзе мець значэнне для міжнароднай супольнасці, якая таксама вельмі пільна назірае за сітуацыяй у краіне. Ну, тут, на жаль, сказаць больш няма чаго, бо, скажам, нават у осені 19-го года, калі паглядзець нашу выніковую справаздачу, то у нас былі некалькі такіх акруг, дзе на кожным участку вынікі афіцыйныя галасавання былі аднолькавыя. Вы можаце сабе ўявіць 30, скажем так, участкаў на акруге, ці 40, і там па ўсіх участках 60% ці 75%. Калі нашы вынікі даюць вось такі частакол, там где-то 45, где-то там 55, где-то 40 і так далей. Ну, вы былі неуважлівыя, а там вот людзі вельмі уважліва сачылі, ну і такое супадзенне атрымалася. Яны былі лянівыя, яны нават не далі сабе, скажем так, працы, каб трошкі заданне па ўчастках даць так, каб былі розныя, для, так скажем. А і чаго напружвацца ў нашай сітуацыі? Уладзя, ну, па-першае, вот каментар містер Чай, ну, я так разумею, беларус, які пражывае ў Польшчы, піша, у нас у консульстве беларускім, я так разумею, у Варшаве усяго адна кабінка для галасавання. Ну, мы рабілі, Еўрарадыё ёсць матэрыял адпаведны такое наконт гэтага, да, сапраўды сітуацыя вельмі такая складаная і неадназначная, там ад 200 до 400 тысяч беларусаў жыве зараз у Польшчы, на ўсю Польшчу 3 участкі для галасавання, і вот уявіць сабе, як яны могуць прагаласаваць, асабліва калі усе пойдуць галасаваць у асноўны дзень галасавання, ну, гэта вельмі складана.
тым не менш вернемся до самага на сёння можа быць надзённага і актуальнага пытання, можа быть не столькі для назіральнікаў, колькі для людзей, для саміх выбарцаў. Звязаная яна найперш з двумя момантамі. Гэта платформа «Голас», куды кожны жадаючы можа даслаць фото свайго бюлетэня, каб зрабіць такую вось падлік, колькі ўсё ж таки там за каго прагаласавала. І другая, вот пра што сказаў спадар Леў, гэта і вы таксама ўзгадывалі, гэта ноу-хау беларуская, калі раптам знікла з аднаго боку ў кабінцы для галасавання фіранка. І я так разумею, што гэта ўсё зроблена для таго, каб людзі не мелі магчымасці рабіць фото. Таму што дастане чалавек телефон, тут жа падскочыць там старшыня камісіі разам з міліцыянерам, што дзяжурыць на ўчастку, і прымусяць гэтага не рабіць, ці паспрабуюць. Як у гэтай сітуацыі дзейнічаць людзям? Да, вельмі каротка па польскай сітуацыі. Мы учора ёй займаліся, і актывістак... Дарэчы, вось адразу піша Тарас Беражной, што ў Чэхіі такая ж самая сітуацыя. Мы учора кансультавалі тых актывістаў, якія стаят в этой чарзе у Польшы, якраз я з імі доўга размаўляў. З некаторымі з іх мы параілі тэрмінова і дапамаглі скласці такую рыбу скаргі у МЗС і тому што МЗС абавязаны арганізаваць выбарчы працэс і ў Цэнтральную выбарчую камісію. Таму што дзяржава абавязана, просто обязаны зрабіць все, чтобы каб грамадзяне Беларусі мелі свое право принять удел в голосовании. Отказ, что вы не поспеете проголосовать, тому пробачьте, мы зачиним перед вами двери у 20:00, это абсолютно незаконно, потому что это обовязок державы, каб каждый громадянин проголосовал. Ставьте 10 кабинок, 40 кабинок. Это проблема только этой державы, бо она организатор выборов. Что тычыцца вашего пытания? Наша компания уже 2 выпустила коммюнике и раздала, наверное, с десяток интервью на эту тему. Але я хочу подкреслить, конечно, что фотографование на выборчым участке своего бюллетэня законно. Кожны грамадзянін мае права прагаласаваць і права сфотаграфаваць свой бюллетень па выніках галасавання до того, как ён его кіне ў выбарчую скрыню. І гэта абсолютно законно. То, что яны кажуць, что законодавством это не предугледжено, но на законодавство не предугледжено, что я маю право на выбарчы участок прийти в майцы. В законодавстве не предугледжено, что я маю право обедать с 12 до 2. Это мое право. Я, коли хочу, шмат что не предугледжено законодавством. Тому фотографование бюллетеня абсолютно законное. А вот то, что незаконно, это вмешательство в процесс тайного голосования. То бок, коли старшиня комиссии, назиральники, милиционер в этот час поломится, пробачьте за такой вульгаризм, у гэту фіранкі пробитые и в эту в кабину для голосования, это как раз будет незаконно, потому что это территория выборщика, якая ему отведена для того, каб ён принял для себе канчатковае рашэнне и выразил свое волевыявленне в заполнении бюллетэня. Адзінае, что выборщик не мае права рабіць. Калі ён сфотаграфаваў гэты здымак, ён не мае права у дзень выбораў до 20:00 его друкаваць у сваём, напрыклад, сацыяльных сетках. Ці там на Еврорадыо журналісты не маюць права яго выставляць. І вам, дарэчы, в эфіры Лідзія Ярмошына якраз таки, размаўляючы з вами, якраз это і сама сказала, што фотаграфаваць можна, ставіць нельга. Таму тут вот якраз таки той момант, калі можна з Ярмошынай пагадзіцца. І мы вельмі заклікаем і камісіі, і міліцыянтаў не перашкаджаць людям. С фіранкамі тая ж самая сітуацыя. Іх прыбралі, конечно, для того, каб можна было людзей ціснуць на іх, каб яны гэтага не рабілі, можа вмешвацца, прымушаць выдаліць гэтыя фотаздымкі. Але яшчэ раз скажу, што гэта вельмі незаконна, і мы гэта разглядаем, всю гэтую сітуацыю. Нават ніяк вмешальніцтва в таямніцу галасавання, адназначна больш. Мы гэта разглядаем як перашкода свабоднаму волевыяўленню грамадзян. І таму мы яшчэ раз і яшчэ заклікаем улады ні в якім разе не умешвацца в працэдуру галасавання выбаршчыкамі, калі яны будуць запаўняць бюллетэні. Хочуць фатаграфаваць, маюць поўнае права. Про тэрыторыю выбаршчыка, кабінка галасавання, это добра было сказано. Вот балкон і тым больш памяшканне тваёй кватэры, гэта твоя законная тэрыторыя, тым не менш урываюцца, краны падганяюць і сцягі здымаюць і прымушаюць здымаць. Поэтому про нейкія там тэрыторыі і выкананне патрабаванняў вот такой недатыкальнасці гэтых тэрыторый і Беларусь вот неяк так паняцці два мала сумяшчальныя, як показваюць падзеі. Тым не менш, спадар Леў,
спадарлеў, што рабіць? Вот я прыйшоў, сеў у кабінку галасавання, паставіў птушачку, дзе мне трэба, дастаю телефон, хочу гэта сфотаграфаваць. І тут ускаквае старшыня камісіі з крыкам: гэтага нельга рабіць. Што мне рабіць? Адначасова, каб адстаяць сваё права, і з другого боку, каб не правесці ночу пастарунку міліцэйскім. Першае, трэба спакойна сказаць старшыні камісіі, што ён парушае выбарчае заканадаўства, і больш таго, ён парушае адміністрацыйны кодекс Рэспублікі Беларусь, можа быць за гэта пакараны. Калі не сёння, то праз нейкі час. Таму што я маю права на гэта, а ён не мае права мне гэта перашкаджаць. Калі ён все ж таки будзе гэта рабіць, ну трэба садзіцца і пісаць скаргу. Садзіцца пісаць скаргу ў тэрытарыяльную камісію, можна ў прокуратуру пра тое, што старшыня камісіі умешваецца ў працэс галасавання. Вось у нас пытанне задае Сергей Алексеенко, чаму ніхто не аспрэчваў гэтыя ноу-хау ў судах і пракуратуры. Я так ведаю, што вы ўжо спрабавалі адказаць на гэтае пытанне, тым не менш, што можаце вот адказаць чалавеку, які можа хоча далучыцца і напісаць скаргу? Да, у нас, скажем, праблема, скажем, асаблівасць гэтых выбараў тое, што новыя людзі, якія прыйшлі там ну грамадска-палітычнае жыццё, думаюць то, што ну скажем, жыццё пачалося в 20-м годзе. Оно было значна даўжэй, і гісторыя змагання за выбарчыя правы, яна на жаль вельмі доўгая у Рэспублікі Беларусь. На жаль, што за іх прыходзіцца змагацца. Абскардзіць пастанову цэнтральнай выбарчай камісіі раней ніколі не атрымлівалася, таму што суды заяўляюць, што гэтыя скаргі на гэтыя пастановы, што самі гэтыя пастановы не падведамственны суду. І то есть судовай абаронай гэта адзін з тых момантаў, які БДИП-ЧБСЕ выказвае і мы в сваіх рэкамендацыях, тое, што суд як арбітр фактычна выключаны з выбарчых спрэчак. Ёсць толькі адзінкавыя выпадкі, калі суд з'яўляецца арбітрам у выбарчых спрэчках. В дадзенай сітуацыі пастановы цэнтральнай выбарчай камісіі не могуць быць абскаржаны, это праверана, на жаль, ранейшым досведам. А ввогуле скаргі ўсе гэтыя маюць нейкія такія вот судовыя нейкія, ну, я не ведаю, гісторыю поспеха, так бы мовіць? Не, гісторыю поспеха скаргі гэтай не маюць, калі гаварыць толькі пра вось судовую нейкую перспектыву. Але я павінен сказаць, што ўсё ж такі нейкія пытанні, якія мы пастаянна ўздымалі, і з 14 года, і да 14 года, яны все ж таки паступова, ну, па меншай меры да 20 года, яны паступова вырашаліся. Вось, гэта датычыцца, скажам, і інфармацыі, якую патрабуюць назіральнікі. Раней нам яе не давалі. Зараз у метадычных рэкамендацыях сказана, што старшыня камісіі павінен даваць інфармацыю па запатрабаванню назіральніка. Калі раней у нас было вельмі часта выпадкі, калі адмаўлялі назіральніку ў акрэдытацыі па розных прычынах, а дзе ваш партыйны білет, а дзе там тое-сёе, то зараз такіх выпадкаў практычна няма. Ну і шмат чаго. Гэта, безумоўна, такія дробязі, але ўсё ж такі яны паказваюць, што калі вось увесь час долбіць, як кажуць наша кандыдатка і яе паплечнікі, то ўсё ж такі кое-чаго можна дабіцца, і гэтымі скаргамі таксама. Уладзе, вось, дарэчы, добра, што спадар Леў згадаў кандыдатак, можа быць, крыху на іншую тэму, але, я так разумею, сітуацыя ўсё адно трапляе пад выбарчы кодекс, выбарчае заканадаўства. Гэта вот сітуацыя з мітынгам, запланаваным на 6 жніўня на Бангалоры. Вот колькі скардзіліся на тое, што улады вельмі мала даюць месцаў, дзе можна праводзіць дазволеныя мітынгі кандыдатам у прэзідэнты. Колькі б іх не было, зараз там тыя 5 ці 6 пляцовак у Мінску, і раптам атрымліваецца, што нават на гэтых пляцоўках кандыдаты не могуць зладзіць мітынг, таму што там будуць чыгуначныя войскі ладзіць свой канцэрт. Вот наколькі гэта законна ўвогуле? Дарэчы, у Беларусі няма такого рода войск з 2006 года. Остался дзень, а рода войск няма. Ну, напэўна, для ветэранаў гэтых чыгуначных войск. Свята. Безумоўна, скажем, ну, гэта вось той клінічны выпадак, ён вельмі падобны на той, што здарылася з назіральнікамі, якіх не пусцілі. Тое, што улады спужаліся, конечно, мітынга, які быў
беспрэцэдэнтна шматлюдны мінулы мітынг на мінулым тыдні у Менску. Ну і придумалі такі, конечно, незаконны адказ. Бо глядзіце, яны спачатку вырашылі загнаць агітацыю ў кут вось гэтых толькі вельмі малалюдных, не популярных месцаў для правядзення агітацыі, но нават там ім стала страшна бачыць тую карціну, якая, скажем, фармуецца, той колькасці людзей, якія прымаюць удзел у гэтых акцыях. І, конечно, они приняли это абсолютно дурное рашэнне об фактычным запалненні какими-то странными дурное, гэта зразумела, наколькі законнае. Вот гэта месца, выделенае кандыдатам. Я лічу, что, конечно, оно незаконное. Хорошо, перейдем до юридычной трактовки, оно незаконное, потому что Менгарвыканкам вызначил это место для проведения агитационной кампании. Значит, у час проведения агитационной кампании приоритет у этих местах повинен быть нададзены агитационным мерапрыемствам. У Беларусі шмат розных іншых, у Менску нават, шмат іншых пляцовак, якія не задзейнічаны ў агітацыйнай кампаніі, где можно провести любое святкаванне чыгуначных войскаў. Таму, конечно, вызначаць, калі ёсць спрэчка па часе аб тым, што павінна адбыцца ў гэтым месцы святкавання чыгуначных войскаў альбо агітацыйны пакет кандыдатаў, у час выбараў павінна адбыць нададзены прыярытэт агітацыйнаму мерапрыемству кандыдатаў. Гэта абсалютна понятно. Таму гэтыя пастановы мясцовыя улады і прымалі для вызначэння гэтых месцаў. І, конечно, гэта парушае выбарчае законодаўства, по-моему, артыкул 46 проведение массовых мерапрыемстваў у час выбарчай кампаніі. Конечно, это чарговае парушэнне законодаўства, да. Дарэчы, Максим Казей піша: «Я служыў у чыгуначных войсках, аддайце пляцоўку Ціхановскай». Ну, калі вось сцяг з дома з балкона пагая знялі таму, што нейкаму аднаму чалавеку не спадабалася, ці там нейкія там абразіў яго пачуцці і ўжо прыгналі кран, то тут вось канкрэтна таксама адзін чалавек патрабуе аддаць пляцоўку Ціхановскай. Выконвайце закон, так бы мовіць, як кажа Уладзя Лапковіч. Дзякуй вялікі. Это быў сумесны стрым Еўрарадыё і яе прамовы. Для вас працаваў Зміцер Лукашук. У мяне ў гасцях былі прадстаўнікі кампаніі назірання за выбарамі, праваабаронцы за свабодныя выбары Уладзя Лапковіч і права выбару Леў Марголін. Дзякуй вялікі, слухайце і глядзіце нас.